Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Наўзамен журналістам, якія ў знак пратэсту звольніліся з дзяржаўных СМІ, прыехалі спецыялісты з Расіі. Па запрашэнні адпаведных структур, не будзем паказваць пальцам якіх, але беларускіх. І беларускае тэлебачанне імгненна стала падобным на тэлебачанне расійскае. У самым дрэнным сэнсе гэтага слова. Якая сувязь паміж інфармацыйнай бяспекай, гібриднай вайной і расійскімі спецыялістамі на БТ? Ці можна гэта лічыць падрыхтоўкай да анексіі Беларусі? На гэтыя ды іншыя пытанні ў жывым эфіры Еўрарадыё адказвае дырэктар па даследаваннях цэнтра ІСТ і эксперт iSense Андрей Елисеев. Добрый день, Андрей. Добрый день, Зміцер. Андрей, ну а по вялікаму-то рахунку, вот дзіўна ці не дзіўна было для цябе асабіста, калі былі запрошаныя, раптам з'явіліся на БТ такія вот, як это правильно сказаць, спецыялісты ці, як кажуць, штрейбрэхеры з Расіі? Справа ў тым, што сама наяўнасць журналістаў з Расіі гэта толькі маленькі сегмент того, што адбылося. Так фактычна гэта нам замылілі ўвагу ўвогуле іхнай бытнасцю. Справа ў тым самае, што ўвогуле змянілася вся медыапавестка беларускага тэлебачання. То бок справа не тым, што, напрыклад, на тэлебачанне так тыя самыя людзі, якія раней рабілі медыапавестку, засталіся, а там расійскія журналісты просто робяць там інтэрв'ю, дасылаюць ім контент і яго пасля перапрацоўваюць. Справа ў тым, што мы бачым абсолютно явно, что за 3 мінулыя тыдні абсолютно змянілася беларуская медыапавестка, і она стала ровно такой самой, як по кремлёвских телеканалах и сайтах. То бок усе основные прапагандысцкія наратывы тыя самыя фактычна з ўжо як тыдзень штодзённа таксама тыя людзі каментарыі ў Беларусі, яны абсолютно тыя самыя, як у расійскіх крыніцах інфармацыі, так і зараз па беларускім тэлебачанні. То бок праблема не ў самой наяўнасці нейкіх журналістаў расійскіх, праблема ў тым, што фактычна беларускія ўлады ўжо аддалі інфармацыйную бяспеку і дзяржаўную прастору, значит, медыяў у рукі пракрэмлёўскіх актораў. Не, ну, але глядзі, лагічна, калі прыехалі расійскія спецыялісты і цяпер рыхтуюць там выпускі навінаў, ці там, скажем, нейкія рэпартажы з акцый пратэсту расійскія журналісты, то яны робяць гэта так, як яны рабілі гэта ў сябе, там на Russia Today, ці дзе яны працуюць. Ну, таму і ў нас так з'явілася, ну, здавалася б лагічна, ці варта было чакаць, што прыедуць расійскія спецыялісты і змогуць даваць тут у беларускім ключы нейкі тут контент? Адна справа гэта журналісты, якія робяць нейкі контент, іншая справа гэта рэдактары, якія выпускаюць матэрыялы. Так, журналіст ён жа не можа ўвогуле зрабіць матэрыял абы які ён захоча з тымі самымі каментатарамі, які ён захоча, грэбуючы ўвогуле меркаваннем рэдакцыі. Так, мы бачым, што змяніліся не проста нейкія журналісты, змянілася рэдактура, то бок змянілася увогуле вся медыапавестка, змяніліся асноўныя наратывы, якія былі яшчэ там месяц таму. Так, праблема не проста ў нейкім журналісце, якому там рэдактары сказалі рабі гэты матэрыял. Праблема ў тым, што змянілася цалкам рэдакцыйная палітыка. Але наколькі гэтае магчыма, ну вот чыста тэхнічна, глядзі, я да чаго гэта кажу. Ну да, прыехалі журналісты, да, вырашылі, скажем так, змяніць нейкую рэдакцыйную палітыку ў тым сэнсе, што калі раней падавалі на пачатку прэзідэнцкай кампаніі, да прыкладу, што тут усе альтэрнатыўныя кандыдаты гэта такія стаўленікі Крамля, адпаведны месенджы шлі з беларускага тэлебачання. Зараз змянілася павестка, ворагі на захадзе, лялькаводы на захадзе, такая падача ідзе. Але вот, ну, не мог же там, скажем, Іван Эйсман стаць Салаўёвым. Вот што значыць змянілася? Ну, не маглі ж яны змяніцца так, каб вот стаць чыста падобнымі на расійскае тэлебачанне?
Я не ведаю тэхнічна, як гэта адбываецца на практыцы, хай Эйсмент адкажа, але відавочна, што рэдактары, выпускаючы беларускага тэлебачання, там тэлеканалу Беларусь-1, НТ, СТВ, яны каардынуюцца з пракрэмлёўскімі медыа спецыялістамі. І справа не толькі ў падобнасці наратыву, справа ў тым, што ўвогуле апошнім часам у дзень у дзень тыя самыя месаджы апрацоўваюцца. Гэта не можа быць проста нейкім супадзеннем. Мы можам взять там нейкія, напрыклад, там нейкую мінулую пятніцу, там чацвер, паглядзець асноўныя месаджы, якія былі па расійскіх тэлеканалах, там па Расія-1 у палітычных шоу, па Russia Today, параўнаць з месенджамі, якія былі на беларускіх тэлеканалах, яны просто плюс-мінус адзін дзень ідуць тыя самыя. Тому гэта абсалютнае падабенства наратываў, абсалютнае падабенства каментатараў, якія інтэрпрэтуюць беларускія падзеі і абыгрываюць внутрыпалітычныя беларускія падзеі. Атрымліваецца, што мы падыходзім да таго, што верагодна зараз увогуле, як бы так, садзяцца з гэтага боку, там скажем, кіраўніцтва Белдзяжтэлерадыёкампаніі, з таго боку, я не ведаю, там кіраўніцтва якога-небудзь там Russia Today ці яшчэ каго, і яны сумесна дамаўляюцца, як будзе падавацца там нейкае там асвятленне, скажем, акцый пратэсту ў Мінску, каб яны былі аднолькавыя і на расійскім тэлебачанні, і на беларускам. Так, я не валодаю інфармацыяй, як гэта адбываецца. Ці яны сядзяць там за адным сталом, ці ім там кажуць нейкім чынам онлайн, гэта не мае значэння. Справа ў тым, што я паўтаруся, што наратывы і каментатары сталі тыя самыя. Калі, напрыклад, Russia Today робіць інтэрв'ю з там двума беларускімі сілавікамі, на наступны дзень гэтае інтэрв'ю з'яўляецца на беларускіх там тэлеканалах. Калі па расійскім тэлебачанні гаворыцца, што там гэта фейкі наконт празмернага ўжыцця гвалту і катаванняў, то тое самае гаворыцца па беларускіх тэлеканалах. І цалкам змяніўся за месяц увогуле склад каментатараў, і тыя людзі, якіх яшчэ не было там 2, 3, 4 тыдні таму, яны зараз каментуюць беларускія падзеі. Людзі, якія там упершыню увогуле мы бачым, якія нават не з Беларусі, гэта в асноўным эксперты нейкія расійскія, украінскія пачынаюць каментаваць раптам беларускія падзеі. Даходзіць увогуле да абсурда, калі, напрыклад, там страйкі, пратэсты беларускіх медыкаў каментуюць расійскія дактары. То бок выходзіць сюжэт, напрыклад, па беларускім тэлеканале з 3 каментатарамі з Расіі, якія бачна, што абсалютна не ў тэме, яны гавораць пра тое, што як быццам беларускія медыкі адмаўляюцца увогуле аказваць медычную дапамогу і замест гэтага страйкуюць. То бок зараз увогуле абсурдызацыя падавання беларускіх падзеяў, калі нават не нейкія беларускія, хай сабе псевдаэксперты каментуюць нешта, а ўвогуле людзі з іншых краінаў, перадусім Расіі, якія абсалютна не ведаюць, што адбываецца, і яны закідаюць нейкія прапагандысцкія штампы. Я в прынцыпе тут магу сабе ўявіць, хаця, конечно, мы не можем ведаць, як тэхналагічна вось гэтая супраца і дамоўленасць адбываецца, ці яны там праз Zoom там Эйсмент з Салаўёвым сядзяць там ці з кім яшчэ, і вот так абмяркоўваюць, якіх экспертаў паклікаць, хто каго будзе. Але такі момант, выходзіць сюжэт на беларускім тэлебачанні. Ён жа ж праходзіць праз рэдактуру, неяк там правяраецца ўсё гэта, што выходзіць на канал, і калі на беларускам тэлебачанні ідзе титрамі напісана «Белорусія», як гэта можна зразумець? У мяне такое адчуванне, што там увогуле ўжо усіх захапілі, Эйсманда закрылі на ключ у яго кабінеце і ўсім управляюць цалкам ужо прыехаўшыя нейкія спецы з Расіі. Зноў-такі вы мяне пытаеце пра тое, як гэта тэхналагічна адбываецца. Я не валодаю такой інфармацыі. Я аналізую медыапавестку фактычна штодзённа, як яна ёсць, і кажу, што мы бачым, як там хто з кім перамаўляецца, праз якія тэхнічныя сродкі. Я не валодаю інфармацыяй. Я могу прывесці яшчэ адзін прыклад. Вось, напрыклад, на мінулым тыдні з'яўляецца у вечаровым выпуску НТ такі так званы эксперт Александр Сасноўскі, які ў Нямеччыне базуецца.
мабілізуецца. Ён гаворыць про то, что мае інфармацыю, як быццам бы захад выдзеліў там на пратэсты в Беларусі 6 мільярдаў, не мільёнаў, мільярдаў даляраў. Так? Гэты эксперт, ён увогуле ніколі не бытаваў на беларускім тэлебачанні, але ён ужо гадоў 6-7 як мінімум бытуе на расійскіх тэлеканалах. Ён вельмі частая фігура про розную дэзінфармацыю, прапаганду по Украіне. Ён там, напрыклад, раней казаў про то, что США, значит, виновны ў тым, что збілі там малазійскі Боинг над Донбасом и так далее. То бок мы бачым, что беларускае тэлебачанне пачынае в якасці экспертаў выкарыстоўваць фігуры, якія годамі бытавалі на пракрамлёўскіх тэлеканалах у якасці прапагандыстаў по Украіне. Тыя самыя людзі. А праз некалькі дзён мы раптам бачым, что гэты самы Александр Сосновскі з'яўляецца госцем ужо палітычнага шоу Салаўёва на Россия-1, і ён там зноў-такі кажа про гэтыя 6 мільярдаў. То бок часам адбываецца нават не так, что нейкі фейк ідзе, значит, з расійскага тэлеканалу на беларускі, а ён спярша з'яўляецца на беларускім тэлеканале і пасля паўтараецца на расійскім. Тут ужо ёсць і такая і адваротная сувязь. Андрей, калі мы ўжо загаварылі, вот ты ўсё ж таки так уважліва сочыш за тым, што адбываецца на дзяржаўным СМІ, ты казаў не адзін раз пра вот зараз пра тое, што аднолькавыя наратывы выкарыстоўваюцца і гучаць як на беларускім тэлебачанні, так і на расійскім, але ці можаш ты вось вызначыць такія там некалькі там 3, 4, 5 асноўных прапагандысцкіх наратывы, якія гучаць у аднолькавым ключы і там і там? Вядома, па-першае, тое, што беларускія пратэсты інспіраваныя і кіруюцца захадам, Польшай, Літвой, іншымі заходнімі краінамі, там США, Великабрытанія, што ў Беларусі ўжываюцца тэхналогіі так званай каляровай рэвалюцыі, за імі стаіць перадусім Польша і Літва. Тое, што Польша збіраецца взяць пад кантроль Беларусь, прынамсі Гарадзенскую вобласць, апошнім часам на некаторых сайтах ужо сцвярджаецца, што і расійскую хоча забраць. Тое, што агрэсіўны захад і НАТО пагражаюць Беларусі і гатовыя ўрвацца ў Беларусь, у тым ліку там з ужываннем баявой авіяцыі. Пра тое, што толькі Расія ёсць гарантам беларускага суверэнітэту і паспяховага палітычнага развіцця. Пра тое, што навіны пра ўжыццё празмернага гвалту і катавання гэта фейкавыя. Ну, вось 5 я навскидку назваў, можна яшчэ там казаць пра 5-7 іншых, пра тое, што там каардынацыйная рада і Святлана Ціхановская гэта марыянеткі захаду. Ну, фактычна, вось гэта все гэтыя наратывы, іх там з десятак крыху болей, іх, в прынцыпе, можна аб'яднаць у два такіх вялікіх мета-наратывы. Гэта першае, тое, што ёсць агрэсіўны кепскі захад, які хочуць усяляка нашкодзіць Беларусі, беларускаму народу, і ёсць вельмі добрая Расія, якая можа выратаваць Беларусь. І тое, што беларусы фактычна з'яўляюцца часткай расійскага народу, і толькі ў саюзе з Расіяй у Беларусі ёсць паспяховая будучыня. Арсеній Седоў просіць ось у вас, ну і дарэчы, Андрей, я бачыў, ты аналізаваў гэтую сітуацыю, просіць абмеркаваць з'яўленне Давыдзька у праграме «Вечар з Салаўёвым». Ну, я тут дадам яшчэ, што адначасова фактычна з Давыдзькам у Салаўёва дэпутат Думбадзе з'явіўся ў ток-шоу «60 минут» на тэлеканале «Россия-1». Вось просяць абмеркаваць. Ну, але ці ёсць тут што абмяркоўваць? Я так разумею, што в прынцыпе асобныя беларускія палітыкі і эксперты кшталту там Гайдукевіча, там якого Пятроўскага, Шпакоўскага, яны даволі частыя госці былі на расійскім тэлебачанні. Зараз можна сказаць пра нейкую адметнасць вот гэтага з'яўлення там таго ж самага Давыдзька і Думбадзе на расійскіх шоу? Давыдзька апошнімі днямі ўжо двойчы з'явіўся ў вечаровым шоу Салаўёва. Фактычна ён гаворыць тыя самыя наратывы, якія зараз пералічыў. Вось учора Давыдзька казаў пра тое, што ад Расіі, пра тое, што маўляў Літва і Польшча стаіць за гэтым, і Літва, якая сама маўляў згубіла суверэнітэт, незалежнасць, эканоміку, нішто з сабе не ўяўляе, значыць лезе зараз у беларускія справы. Ну гэта тое, што казаў Давыдзька. Думбадзе так, глядзеўся, дарэчы, даволі блёкла на гэтым шоу 60 хвілінаў, бо
ну одна справа ім удзельнічаць у нейкіх сваіх беларускіх шоу палітычных, дзе яны там гуртом навальваюцца на нейкі альтэрнатыўнае гледзяшча, а там Давыдзька быў наадварот адзін з нейкай сваёй пазіцыі там супраць расійскіх імперцаў, якія там пасмяяліся з ягоных аргументаў, сказалі, ну так, сапраўды, значыць, ёсць адзін чалавек, які, значыць, дасягнуў, прыўнёс даброты беларускаму народу, гэта чалавек Путін. Маўляў, Путін субсідаваў Лукашенко, гэта увогуле Путін вырашае там гэтыя вынікі выбараў. Ну, карацей, скажем так, нейкія прапагандысцкія штампы, якія там донбасы вжываюць в Беларусі на беларускіх бабулек, яны, ну, у Москве, значыць, не згулялі, там яго перабілі увогуле сваёй прапаганды. Мата Хары піша: напэўна, у Мінскі сядзіць толькі аператарская група Russia Today, а ўсе навіны лепяць у Расіі. Ну, на жаль, у нас няма доступу на Макаёнка 9, мы не ведаем ні я, ні Андрэй, як там гэты працэс адбываецца. Андрэй уже на гэта звярнуў увагу, але у гэтай сітуацыі ўсё ж такі вельмі актуальнае такое пытанне. Я, калі не памыляюся, год таму, ці можа крыху болей, была прынятая, зацверджаная і шмат абмяркоўвалася канцэпцыя інфармацыйнай бяспекі Беларусі. От калі глядзець з пункту гледжання гэтай канцэпцыі, што зараз адбываецца? Калі глядзець з гледзяча гэтай канцэпцыі, то ну, яна абнулілася. Гэта просто пусты документ. Што адбываецца, калі, значыць, абсалютна на 180 градусаў, значыць, павярнулася медыапавестка Беларусі, і калі яшчэ там колькі месяцаў таму беларускае тэлебачанне вельмі любіла казаць пра беларускі там суверэнітэт і пра там Лукашенко як гаранта адстойвання нацыянальных інтарэсаў, зараз круцяць там штодзённа пра тое, што беларусы там маюць тую самую айчыну з Берасця да Владзівастока, пра заместа мультывектарнасці там і развіцця адносін з захадам, усходам, там поўднем, поўначу, зараз толькі Расія нейкі гарант, маўляў, суверэнітэту, а ёсць агрэсіўны захад, які імкнецца захапіць Беларусь. Ну, абсалютна цалкам змянілася, значит, вся повестка информационная, и еще важно то, что же вот недавно было принято решение про позбавление аккредитации шерегу журналистов, которые працуют на замежные СМИ, и тут была задейничана это межведомственная комиссия по информационной безопасности, якая была каля 3 годов тому утворена, про ее было там не видать, не чувать, вот, и тут раптом она себе проявила, и одразу вот такого гледища, коли знов таки белорусов позбавляют усякого альтернативного гледища на ситуацию, и им дается чисто прокремлевский, абсолютно пропагандистский вариант. То бок зараз ніякай ўжо гаворкі і блізка няма пра тое, што там трэба дыверсіфікаваць крыніцы інфармацыі, пра тое, што трэба там дадаваць у дазволены Мінінфармам спіс замежных каналаў, там нейкія польскія, там літоўскія каналы, пра гэта ўжо зусім гаворкі няма. Зараз ужо вядзецца пра тое, што абсалютна вся інфармацыйная павестка, значыць, зацыкленая на Расію, а журналісты, якія працуюць на нейкія заходнія выдавецтвы, проста выціскаюць, не даюць ім працаваць. То бок, ну, гэты документ, ну што, можна казаць, што гэта пустышка. Я памятаю, некалькі гадоў таму, калі прымаліся папраўкі ў закон аб СМІ, была такая вялікая дыскусія, і тады яшчэ дэпутат Ганна Канапацкая выступіла з прапановай, што трэба зрабіць адкрытымі, там, скажем, усе СМІ, чтоб сюды маглі прыходзіць замежны бізнес, у тым сэнсе, ось, які займаецца вытворчасцю нейкіх СМІ, медыамагнаты, каб прыходзілі, каб, скажем, долю у нейкіх беларускіх СМІ маглі набываць замежныя нейкія інвестары, як на яе з Мінінфарма ўсе накінуліся, як так можна, у нас же ж тут інфармацыйная бяспека, мы тут будзем аддаваць чужым людзям у рукі нейкую там сваю вот частку інфармацыйнага поля. А сёння атрымліваецца што? Нават не частку, а фактычна ўсё інфармацыйнае поле і не прадалі, а ўвогуле бясплатна аддалі ў рукі Маскве? Ну, менавіта так, мне тут няма што дадаць. Вельмі слушны
вельмі слушная заўвага, што сапраўды там былі нейкія гульні у нейкі інфармацыйны суверэнітэт про тое, як там Беларусь адважна сама там, нягледзячы на захад і Расію, мае нейкія свае памкненні, свае там прынцыпы і мадэлі взаемадзеяння дзяржаўных СМІ, а зараз як бы апынулася, прычым літаральна цягам 2-3 тыдняў, што сапраўды гэта былі нейкія пустыя размовы у той сітуацыі, калі гэта беларускія ўлады сабе дазвалялі. Вось, а зараз у такой фактычна надзвычайнай сітуацыі, якой яны працуюць, гэта ёсць інфармацыйны суверэнітэт здадзены Расіяй. А ёсць нейкія, я, можа быць, прапусціў, ты больш уважліва адсочваеш там усе гэтыя дзяржаўныя СМІ, калі ёсць вот прэтэнзіі, скажем, у грамадства да таго, што такая вось інфармацыйная павестка апошнія 3 тыдні сталася на беларускім тэлебачанні, што тут вот расійскія прапагандысты працуюць, ну, звычайна, нейкі адказ ідзе ад дзяржаўных структур, ну, нейкім чынам яны тлумачаць, апраўдваюцца, ці яшчэ што. У гэтым сэнсе было што-нибудь, вот неяк патлумачылі, апроч таго, што там Лукашенко сказаў, што я попрасіў дапамогі, вот мне дапамаглі, а нейкае тлумачэнне было, маўляў, таго, што ніякай тут небяспекі няма, все тут выконваецца, не выконваецца. Я не бачу нейкага адмысловага тлумачэння. Напэўна, я лічу, што вось гэты прапагандысцкі наратыў пра то, што ёсць вельмі кепскі шкодны захад і пра тое, што ёсць добрая Расія, якая ратуе Беларусь, што, напэўна, яго даволі. Напэўна, я лічу, што гэта дастатковае раз'ясненне, што, ну, вось, маўляў, Расія падсабляе Беларусі ў гэты цяжкі час, калі захад хоча яе там захапіць, перавярнуць, дестабілізаваць праз каляровую рэвалюцыю. Напэўна, яны лічаць гэта дастатковым тлумачэннем. Як бы разам з тым, мы зараз гаворым пра сферу дзяржаўных медыяў, так, але ну тут сітуацыя вельмі кепская, вядома. Але ну трэба азначыць і добрыя нейкія бакі. Я маю на ўвазе, што зараз жа в прынцыпе сярод беларусаў асноўным даверам карыстаюцца не дзяржаўныя СМІ, а незалежныя беларускія СМІ, і беларусы нашмат болей карыстаюцца сацыяльнымі сеткамі і месенджерамі, чым там яшчэ 3-5 гадоў таму. Таму гэта ёсць вялікім плюсам, бо валіцца шалёная прапаганда з тэлеканалаў, так, але зараз спажыўцоў беларускіх тэлеканалаў не так шмат, гэта там в асноўным людзі векам 70+. Іншая праблема у сярод спажыўцоў расійскіх тэлеканалаў, іх у Беларусі там 30% болей. Я падазраю, што зараз у часткі людзей ёсць нейкі когнітыўны дысананс. Тое, што яны бачаць на свае вочы і чуюць, і тое, што ім гавораць з расійскіх тэлеканалаў. Тут было б вельмі цікава мець нейкае навуковае даследаванне бліжэйшым часам, каб паглядзець, як увогуле людзі ацэньваюць гэты контент расійскіх тэлеканалаў і як увогуле іхныя змяняюцца думкі. Дарэчы, вось сапраўды цікавы момант. А ці варта ўвогуле звяртаць увагу на тое, што там адбываецца на беларускім тэлебачанні, хто там працуе, хто там замаўляе сюжэты, хто іх робіць і як яны падаюцца. З улікам таго, што, ну, IT не IT мы краіна, але сапраўды апошнім часам вельмі шмат людзей карыстаецца менавіта незалежнай інфармацыяй. Вот я гляджу, колькі ў нас за апошні час з'явілася падпісчыкаў у тэлеграм-канале, толькі ў Еўрарадыё, там на Ютубе, на Фейсбуке, то гэта десяткі тысяч. А калі ўзяць усе СМІ, а калі ўзяць вось тэлеграм-каналы, здаецца, ну, большасць пераважная, ну так падаецца, прынамсі, пераважная большасць людзей атрымлівае інфармацыю вось менавіта адтуль, бо даверу да дзяржаўных СМІ няма. Ну то раз так, то, господі, хай яны сабе там варяцца ў сваім котле, самі для сябе сюжэты здымаюць, самі іх глядзяць і радуюцца тым распілу грошай, якія яны там паміж сабой робяць.
Не трэба і недооценьваць уплыву дзяржаўных медыяў. Яно ўсё ж таки ўплывае на пэўныя сегменты беларускага насельніцтва, і гэта не толькі там людзі там векам сталейшым, якіх я узгадаў, гэта в прынцыпе та людзі розных узроставых катэгорый, просто гаворка пра якая доля з іх. Плюс гэта ж беларуская дзяржаўная медыа, яно ўплывае на ідэалагічную апрацоўку ўвогуле дзяржаўнага апарату, так, там беларускага чынавенства, гэта ж усё пляша адсюль. Таму, вядома, вельмі важна сачыць за тымі тэндэнцыямі і за тымі месенджамі, наратывамі, якія перадае беларускае дзяржаўнае тэлебачанне. Мы можам радавацца таму, што беларусы сталі спажываць болей разнастайнай інфармацыі і маюць зараз доступ там да розных месенджераў і незалежных медыяў, і што там журналісты незалежных медыяў у надзвычай цяжкіх варунках прадстаўляюць гэтую інфармацыю беларускай аўдыторыі, але тым не менш, так, беларускае дзяржаўнае тэлебачанне ўплывае на пэўныя сегменты беларускага насельніцтва і на ідэалагічную працу з беларускім чынавенствам. Ну і да гэтага ўсяго трэба ж, калі глядзець на гэта пытанне шырэй, так, мы гаворым пра сферу медыйную, якую забяспечыла беларуская дзяржава беларусам, і той факт, што зараз напрыклад, у кабельных там пакетах абсалютная большасць тэлеканалаў расійскія, так, і беларусы там не маюць выбару паглядзець нейкі навіновы там канал Польшчы, калі яны захочуць, ці нават узяць гэтыя агульнадаступныя там тэлеканалы, пакеты, якія павінны мець там кожны беларус доступ. Інфармацыйныя палітыкі вельмі шмат спажываюць расійскіх тэлеканалаў, якія зараз шалёныя прапагандысцкія штампы распаўсюджваюць. Гэта ж таксама наступства вось гэтай інфармацыйнай палітыкі, якую трэба ўлічваць. Я вось, дарэчы, скарыстаюся нашым эфірам, каб перадаць такую маланку, тэрміновую інфармацыю з судоў. 15 сутак дадатковых атрымалі Вольга Кавалькова і Сергей Дылеўскі. Дзяніс Дудзінскі, былы тэлевядоўца, якога затрымалі учора, атрымаў 10 сутак. Журналісты, якія былі затрыманыя заўчора ўжо, журналісты Тутбай, Навінаў і Камсамольскай праўды, да гэтага часу іх справы ў суд, у працяг паўторны суд не паступілі. Вось яны ноч правялі першую у Раўсе, гэтую вось ноч правялі на Акрэсціна, і суда пакуль няма, чым ён скончыцца, невядома. Ты прыгадаў пра тое, як вось буквально напрыканцы мінулага тыдня вельмі шмат замежных журналістаў, акрэдытаваных у Беларусі, былі пазбаўленыя акрэдытацый. І зараз вось гэтыя суды над ужо мясцовымі, над журналістамі мясцовых СМІ, Тутбай, Камсамолка, Белапан. Гэта што, зачыстка інфармацыйнага журналісцкага поля для расійскіх спецыялістаў? Ускосна ці наўпрост так. Я боюся, што гэтыя рэпрэсіўныя дзеі, якія там раней, значыць, краналі нейкіх папулярных блогераў і нейкія асобныя беларускія СМІ з цягам часу пяройдуць і на найбольшыя незалежныя СМІ, маю на увазе Тутбай, онлайнер, гэта не выключана. Беларускія ўлады проста з коштам зараз штотыднёва, так, пэўным чынам абмяжоўваюць і робяць рэпрэсіі супраць незалежных блогераў і медыяў. Нават калі сама каб расчысціць для нейкіх канкрэтных расійскіх медыяў гэтую прастору, але ўскосна менавіта так будзе. Чым больш беларускія ўлады заціскаюць, выцісняюць, перашкаджаюць працы беларускім незалежным медыям, тым проста непазбежна большая беларуская аўдыторыя будзе
чытаць навіны расійскіх рэсурсаў. Тут, напэўна, такі важны фактор — гэта, вядома, Telegram, які змяняе правілы гульні. Ёсць такі плюс, што беларусы вельмі шмат інфармацыі спажываюць з нейкіх незалежных Telegram-каналаў, але тым не менш, калі казаць пра спажыванне інфармацыі з інтэрнэт-сайтаў, то калі выцісняюцца з інфармацыйнай прасторы беларускія незалежныя, то непазбежна будзе большая доля беларусаў чытаць расійскія інфармацыйныя крыніцы. Андрей, ну вось я вот нібыта такую скептык зараз і з пазіцыі скептыка скажу. Ну вот улада вырашыла, што ёй патрэбна дапамога ў гэтай сітуацыі такіх інфармацыйных спецыялістаў, каб справіцца з гэтымі замежнымі тэлеграм-каналамі, з незалежнымі гэтымі СМІ, якія тут вот воду муцяць і гэтак далей. Ну зараз яны адпрацуюць, дапамогуць разабрацца, навядуць парадак у інфармацыйным полі і паедуць сабе назад, маўляў, ну што тут такая тут небяспека? Ці ўсё ж такі небяспека ёсць? Я боюся, што гэта не было нейкім рашэннем зноў-такі запрасіць нейкіх там часовых працоўных мігрантаў. Яны прыйшлі, адрабілі, там зрабілі там 50 рэпартажаў з'ехалі. Верагодна, што гэта ўвогуле ёсць у рамках нейкай дамоўленасці паміж Лукашэнкам і Пуцінам у іхных тэлефонных сазвонах. Цалкам мажліва, што гэта было ўвогуле патрабаванне нейкай дамоўленасці з расійскага боку наконт таго, каб фактычна Лукашенко дазволіў крамлёўскім спецыялістам вызначаць інфармацыйную палітыку. Калі гэта так, то тут справа не пра нейкі часовы приезд, отъезд, значит, приехали, запросили варагаў, пасля, значит, так, на жаль, можа не адбыцца. І гэта, мабыць, небяспека менавіта ў тым, што гэта доўгатэрміновая тэндэнцыя і звязаная з пэўнай двухбаковай дамоўленасці пра кантроль, каардынацыю, сінхранізацыю інфармацыйнай палітыкі, а не проста нейкія часовыя працоўныя мігранты, якіх, значит, Беларусь запрасіла, пасля папрасіла з'ехаць. Адразу прыгадваецца вопыт, скажем, Крыма, прыгадваецца вопыт Донбаса, дзе ўсе гэтыя падзеі пачыналіся менавіта з такіх інфармацыйных нейкіх прамывання мазгоў, інфармацыйных атак. Як вядома, што інфармацыйная вайна — гэта частка гібриднай вайны супраць дзяржавы пэўнай. Ці можна казаць, што вось гэта, ну, безумоўна, у нас тут тое, што адбываецца, нельга сказаць, што дакладна тое, што там адбывалася ў тым жа самым Крыме ці на Донбасе. Усе вучацца, новыя тэхналогіі, новыя варыяцыі, але ці можна казаць, што тое, што адбываецца, гэта, відаць, частка гібриднай вайны супраць Беларусі? Можна ўжываць такі тэрмін. Гэта, в прынцыпе, то, што звязана з гэтымі тэрмінамі пра гібридную вайну і гібриднае мешанніцтва, гэта проста такі, вядома, прыгожы тэрмін, якім зараз ўсё там вельмі часта называюць. Але, ну так, гэта абсалютна відавочнае інфармацыйнае мешанніцтва. І, як бы, тут уся небяспека ў тым, што гэта робіцца з падачы беларускіх уладаў, ну, з падачы аднаго чалавека, так, які кіруе краінай. І гэта все выстаўляецца як абсалютна легітымная дапамога. Але што наконт той самай гэтай самай канцэпцыі інфармацыйнай бяспекі, якую ты згадваў, так? Выходзіць, што гэтыя дакументы ўвогуле для чаго прымаліся? Для нейкага прыліку, каб яны абы былі, вось, але ж на практыцы пасля на іх можна заплюшчыць вочы. Таму мы бачым абсалютна яўна, што тыя шалёныя прапагандысцкія наратывы, якія яшчэ месяц таму былі толькі на нейкіх маргінальных сайтах пракрэмлёўскіх, яны зараз бытуюць у штодзённых там вечаровых навіновых выпусках тэлеканалаў. І гэта вельмі небяспечная тэндэнцыя. Хто
тое што раней пісалі для нейкай вельмі малой купцы типічных сайтах, зараз гавораць у прайм-тайм з вядучых телеканалаў Украіны. І калі казаць вось пра там Крым, ввогуле Украіну, тут яшчэ і бачна, што расійскія медыаспецыялісты хочуць вось нейкія украінскія шаблоны прымяніць і да Беларусі. Яны ўсё шукаюць нейкія адрозненні, нейкія расколы ў беларускім грамадстве, там па геаграфічным, нейкім там канфесійным гледзячы і так далей. І тое, што яны зараз гавораць там і фокусуюць на той самай гародні, што маўляў там вось гэта нейкі, як сайт адзін напісаў, гэта гародня, маўляў Гарадзенская вобласць, гэта беларуская Галічына. Вось. Все ім не імецца знайсці нейкія падабенствы, нейкія расколы, як то было там з украінскага гледзяча, і значыць іх неяк ужыць на беларускай паставе. Тут вельмі яўна, мне здаецца, вось гэтыя спробы нейкую украінскую мадэль у прапагандысцкай сферы накласці на Беларусь. Ну і на заканчэнне, ці ўсё ж таки не сведчанне таго, што мы зараз вось назіраем на беларускім інфармацыйным поле, таго, што нас так вось інфармацыйна рыхтуюць да хуткай там здачы суверэнітэту, ці там спробы анексіі там Беларусі, ці там не ведаю, як яшчэ гэта назваць. Канешне, гэта вельмі небяспечны сігнал, што такое можа адбыцца. То бок той сцэнар, пры якім зараз бліжэйшым часам вельмі хутка дапрацоўваюцца там недабітыя гэтыя дарожныя карты інтэграцыі, і вельмі хутка яны падпісваюцца, гэты сцэнарый нікуды не знік. Тут можна, вядома, спадзявацца, занадта таксічна нават для Крамля, што ён не мае там легітымнасці ні сярод беларусаў, не прызнаецца захадам, ці можа ён вось зараз менавіта бліжэйшым часам падпісаць гэтыя карты. Ну, на гэта можна спадзявацца, так, але тым не менш нейкія жаданні Пуціна і Крамля хутчэй вырашыць гэтае пытанне з новым інтэграцыйным пакетам, яно можа перавысіць вось гэтыя нейкія думкі наконт, мабыць, несвоечасовасць такого кроку. Таму так, відавочна, гэта сцэнар нікуды не знік, і не хацелася б там казаць пра нейкія там кепскія там наступствы сцэнары, всем хацелася спадзявацца на лепшае, але трэба мець на ўвазе, гэты сцэнар вельмі падобны на сцэнар, які СССР зрабіў да балтыйскіх краінаў у 1940 годзе, якія таксама там, маўляў, добраахвотна ўступілі ў склад, значыць, запрасілі там расійскія войскі, ну фактычна вось аддалі свой суверэнітэт і пайшлі ў склад суседняй краіны. Так, зараз па Беларусі гэты сцэнарый ён нікуды не знік, ён можа адбыцца. Беларусь просто номінальна можа захавацца на палітычнай карце света як краіна, але дэ-факта суверэнітэт у внутренних справах і замежнай палітыцы можа быць зданы і да Москвы. Дзякуй вялікі. Ну, хаця дзякаваць за такое, ну, за перасцярогу, каб мы былі как бы не было для нас гэта ўсё нечаканым і неспадзяваным, а мы рыхтаваліся да горшага сцэнара. Дырэктар па даследаваннях цэнтра ІСТ, эксперт iSense Андрэй Елисеев. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Беражыце сябе, будьце уважлівы і не чытайце ні на ноч, ні ў дзень, ні ў абед дзяржаўных газет.